Вітаю! Ви глядите черговий прес-реліз полка Каліновського. Пачнем з новин з фронту. Полк Каліновського працягвае выконваць баявыя задачы на паўднёвым напрамку фронта. Нашы воіны наносяць удары па варожых пазіцыях, жывой сіле і тэхніцы расійскіх захопнікаў. Так, у выніку выканання адной з баявых задач два разлікі ПТРК батальёна «Волат» знішчылі ўмацаваную пазіцыю ворага разам з буйнакаліберным станкавым кулямётам ДШК, мадэрнізаваным кулямётам Калашнікава і боекамплектам. Таксама расейцы страцілі малатанажны грузавы аўтамабіль. На мінулым тыдні, 24 жніўня, Украіна адзначала адно з найважнейшых дзяржаўных святаў – Дзень незалежнасці. У гэтым годзе парад, які традыцыйна праводзіцца ў гэты дзень, быў асаблівым. У цэнтры Кіева ўсталявалі знішчаную ваенную тэхніку расійскіх акупантаў, якія, выхваляючыся, заяўлялі, што возьмуць украінскую сталіцу за 3 дні. Беларусы-каліноўцы плеч-оплеч з украінцамі на пачатку поўнамаштабнага ўварвання усталі на шляху ворага на поступах да сталіцы і сёння працягваюць замагацца за нашу і вашу свабоду на франтах расійска-украінскай вайны. 25 жніўня свой дзень незалежнасці магла б святкаваць і Беларусь. У гэты дзень, у 1991 годзе, дэкларацыя аб дзяржаўным суверэнітэце Рэспублікі Беларусь набыла статус канстытуцыйнага закону. Аднак сёння наша краіна фактычна знаходзіцца пад акупацыяй. Мэта палка Каліновскага – вызваліць Беларусь і вярнуць ёй сапраўдную незалежнасць. 25 жніўня у палку Каліновскага адбыўся ўрачысты воінскі рытуал прыняцця баявога сцяга палка, сімвала гонару і доблесці, традыцыі і прызначэння падраздзялення. Гэты асвечаны ў катэдральным саборы ў Вільні сцяг Рада БНР уручыла палку Каліновскага ад імя беларускага народа. У гэты дзень ваяры-каліноўцы атрымалі спецыяльныя шаўроны падраздзялення. Рэкруты, якія нядаўна прыбылі ў полк і былі залічаны ў вучэбную роту, далі зарок на вернасць радзіме, пакляліся змагацца да таго часу, пакуль Беларусь не здабудзе свабоду ад знешняга і ўнутранага ворага. Штат медыкаў палка Каліновскага папоўніўся рэкрутамі з профільнай адукацыі. Пасля праходжання абавязковай ваеннай падрыхтоўкі ў складзе вучэбнай роты яны неўзабаве пачнуць працаваць на фронце ў галіне тактычнай медыцыны. Нашы падпісчыкі цікавяцца, ці ёсць сярод байцоў палка Каліновскага прадстаўнікі розных субкультур, ідэалогій і рухаў, ці не канфліктуюць яны паміж сабой. У палку ёсць людзі розных поглядаў і светапоглядных установак. Магчыма, у мірным жыцці ім складана было б знайсці паразуменне. Аднак зараз усіх байцоў палка, незалежна ад іх поглядаў, аб'ядноўвае адна мэта. Усе воіны прыйшлі ў полк, каб супрацьстаяць агульнаму ворагу Украіны і Беларусі, Расіі, і змагацца за вызваленне нашай радзімы ад дыктатарскага рэжыму Лукашэнкі. У нас пытаюцца, наколькі часта ў полк прыбываюць новыя байцы. У сярэднім раз на месяц у полк прыбывае вялікая група добраахвотнікаў. З іх фарміруецца чарговы склад вучэбнай роты. Акрамя гэтага, пэўная колькасць рэкрутаў далучаецца да палка кожны тыдзень. Рэкруты, якія прыбылі пазней, гэтых жа залічваюцца ў вучэбную роту і трэніруюцца па індывідуальным плане, каб падцягнуцца да ўзроўня тых, хто прыступіў да заняткаў раней. Нам задаюць пытанне. Набор аўтамеханікаў і медыкаў, які аб'яўляўся раней, ужо завершаны ці па-ранейшаму актуальны. Дзякуючы аб'яўленаму набору у полк Каліновскага прыйшлі кваліфікаваныя медыкі і аўтамеханікі. Аднак, як мы ўжо паведамлялі, запатрабаванне ў такіх спецыялістаў застаецца. Тым больш, што ў складзе палка сфарміраваны новы батальён «Літвін». Падкрэсліваем, што мы асабліва зацікаўлены ў рэкрутах з медыцынскай адукацыяй, якія змогуць працаваць у брыгадзе эвакуацыі з перадавой. На пытанне, якія яшчэ спецыялісты патрэбны палку, адкажам. Спецыялісты патрэбны самыя розныя. Калі вы будзеце запаўняць анкету ў чат-боце і мець зносіны з прадстаўнікамі мабілізацыйнага цэнтра, абавязкова паведаміце, якімі спецыяльнымі ведамі і ў якой галіне вы валодаеце. Вайна працягваецца. Наперадзе ў палка сур'ёзныя задачы, таму набор рэкрутаў будзе працягвацца. Нагадваем вам, што тых, хто мае намер далучыцца да шэрагу ваяроў палка, павінен напісаць у наш чат-бот. Сёння ў нашай інфармацыйнай рубрыцы мы раскажам аб медыцынскім абслугоўванні, якое пры неабходнасці атрымліваюць байцы палка. Кожнаму зразумела, колькі непрыемнасцяў могуць даставіць праблемы, звязаныя са стаматалогіяй. Калі ж сур'ёзнае абвастрэнне такой праблемы адбудзецца ў байца на фронце, то выканаць баявую задачу з поўнай аддачай яму будзе вельмі нялёгка. Па гэтай прычыне кожны каліновец мае магчымасць прайсці агляд у стаматолага і ў выпадку неабходнасці атрымаць якаснае бясплатнае лячэнне.
Вайна – гэта цяжкая праца. Большасць воінаў, якія выконваюць задачы на перадавой, падчас ратацыі рэкамендуецца прайсці курс класічнага масажу. Каліноўцы маюць такую магчымасць. Высокакваліфікаваны спецыяліст па масажы раз у тыдзень вядзе прыём нашых байцоў. Для каліноўца, якія аднаўляюцца пасля траўмаў, атрыманых у ходзе баявых дзеянняў, пасля кансультацыі хірурга прызначаюць працэдуры плазматэрапіі. Пры ўжыванні гэтага метаду аднаўленчы перыяд пасля свежых траўмаў скарачаецца на 50 і больш адсоткаў. З байцамі палка, якія вяртаюцца з баявых дзеянняў, працуюць псіхолагі. Кожны воін можа атрымаць індывідуальную кансультацыю і прайсці тэрапію. Акрамя гэтага, для байцоў, якія атрымалі раненні, пасля выпіскі са шпіталя арганізавана праграма рэабілітацыі з выездам у месцы адпачынку. На базе палка кругласутачна знаходзяцца медыцынскія работнікі, якія гатовы аказаць неабходную дапамогу нашым воінам, калі гэта спатрэбіцца. У распараджэнні медыкаў палка ёсць самыя сучасныя эфектыўныя лекавыя сродкі. У выпадку неабходнасці байцы атрымліваюць накіраванне да профільных спецыялістаў. Напрыканцы нагадаю, даслаць свае пытанні вы можаце па кантактах, якія вы зараз бачыце на экране і ў апісанні да відэа. Прадстаўнікі СМІ, калі ласка, звяртайцеся да нас па гэтых жа кантактах. Таксама вы можаце падтрымаць полк, аказаўшы спонсарскую ці валанцёрскую дапамогу. Інфармацыя аб тым, як гэта зрабіць, і кантакты для спонсараў-валанцёраў вы можаце ўбачыць на экране і ў апісанні да рэлізу, а таксама на нашым сайце. Пра ўсе важныя падзеі ў жыцці палка, якія мы асвятляем у прэс-рэлізе, вы можаце больш падрабязна даведацца з публікацыі ў нашых сацыяльных сетках і на афіцыйным сайце палка. Дзякуй за ўвагу і да сустрэчы ў наступны панядзелак. Жыве Беларусь! Слава Украіне!